Добры дзень, паважаныя сябры, гледачы і слухачы канала «Казкі на канапе». Сёння хачу прадставіць вашай увазе новую кнігу і новае імя, якое прагучыць на маім канале. Беларуская пісьменніца, таленавітая жанчына, вельмі абаяльная і вельмі жыццярадасная Лёля Уладзіміраўна Багдановіч. З Лёлей Уладзіміраўнай мы знаёмы, ну, мабыць, ужо чвэрць века. Але вось казкі яе прагучаць на маім канале ўпершыню. Не так даўно, у 2023 годзе, выйшаў з друку зборнік казак Лёлі Уладзіміраўны, які называецца «Казка ў жыцці падказка». Днямі я набыла гэту кніжку ў кнігарні і хачу вас ёй пазнаёміць. Хачу сказаць, што гэты зборнік казак складаецца з такіх, ну, своеасаблівых трох раздзелаў. Першы называецца «Дні тыдня», другі «Мудрыя запаветы духоўнай спадчыны», а трэці вось так гучыць: «Казкі без праўды не бывае». І сёння знаёмства са зборнікам казак Лёлі Уладзіміраўны я хачу пачаць вось такой казачкі, якая называецца «Закаханы шпачок». Учора вечарам я наслухалася падчас шпацыру па лесу спеву шпачка, і мне менавіта з гэтай казачкі хочацца пачаць знаёмства з цудоўнымі творамі Лёлі. «Закаханы шпачок». Сёння, мае даражэнькія, я хачу расказаць вам казачку пра шпачка. Напэўна, вы ведаеце такую пеўчую пералётную птушку. Яна мае пер'е чорнага колеру з металічным бляскам. Вельмі хораша спявае. А яшчэ умее свістаць, імітаваць спевы іншых птушак і нават мяўкаць, як кошка, і квакаць, як жабка. У адным садзе на яблыньках і на грушы вісела ажно чатыры шпакоўні. Ранняй вясною, калі яшчэ ляжаў снег, вярнуліся з выраю шпакі. Кожная сям'я у сваю хатку. Прыляцеў і мой знаёмы, закаханы шпачок. Чаму закаханы? Таму што ён і праўда быў закаханы. Даволі спаць, суседзі! Вы толькі падзівіцеся, якое сёння сонейка ласкавае, а нябёсы такія блакітныя і ніводнай хмаркі. Гэткімі словамі пачынаў ён кожную раніцу. І спяваў, спяваў бесперапынна да самага вечара. А пасля дажджу, калі будавала масток вясёлка, закаханы шпачок не мог нарадавацца, гледзячы на яе. Ой, якая рознакаляровая! Гэта ж трэба, каб маленькія, нібы пацеркі, кропелькі вады стваралі такую прыгажосць. І свістаў, і махаў крыльцамі, седзячы на галінцы яблынькі. І нават ноччу, калі ўся сям'я спала, ён вылятаў са шпакоўні і любаваўся зоркамі. Скажу я вам па сакрэце, ён нават вершы пісаў і паклаў іх на музыку. «І што за дзівак такі?» — стракатала сарока. «Ні днём, ні ноччы спакою ад яго няма». «Ты што стракочаш, белабокая?» — заступілася за шпачка сінічка. «Не дзівак ён, а талент. Вунь якую песню цудоўную прыдумаў. Як заспявае, дык нават ветрык заслухаецца ды супыніцца. А ты памаўчы лепш, калі не разумееш, стракатуха». «І праўда, памаўчы», — падтрымаў сінічку маленькі шэранькі верабейка. «Гэта шчасце, што мы кожны дзень можам яго песні прыгожыя слухаць, а табе б толькі балбатаць». Пакуль спрачаліся яны, аднекуль наляцеў моцны-моцны вецер, прыгнаў страшэнную чорную хмару. Бліснула маланка, грымнуў гром, пасыпаліся на зямельку цяжкія халодныя кроплі дажджу. І раптам так пекна і пяшчотна заспяваў шпачок. «Няўжо ты не баішся мяне?» — злосна ляснуў гром. «І мяне», — зыркнула маланка. «Не, не баюся», — смела адказаў шпачок. «Але чаму?» — яшчэ мацней грымнуў гром. «Таму што я люблю. І сонейка, і вясёлку, і зорачкі, і нават ветрык. Шкада мне цябе, гром, вельмі. Дрэнна, мусіць, табе, вось ты і злуешся. Дрэнна, згадзіўся гром. Ніхто не сябруе са мной, апрача маланкі, усе мяне баяцца. А ты не будь такім злосным, і адразу сябры знойдуцца. Не хлусіш? Не паверыў гром. Ну, паспрабуй. Прыціх гром, збегла хмара, выглянула сонейка, і паляцела ў неба вясёлка. А шпачок усё спяваў і спяваў свае песні. Ну, вядома ж, закаханы. Вось такая цудоўная казка, лёгкая такая, добрая. Я пакажу вам ілюстрацыю да гэтай казачкі пра спевака шпака. І я спадзяюся, што многія з вас таксама любяць слухаць яго спевы, назіраюць за тым, як выводзяцца маленькія шпачкі ў шпакоўнях. Гэта вельмі цудоўна, калі мы бачым вось такое абуджэнне прыроды. Яшчэ я хачу вам пачытаць з гэтага раздзелу адну казачку. Яна, можа, не такая ўжо вясёлая, але ўсё роўна мне захацелася вас пазнаёміць з ёй. Называецца яна «Зязюльчыны слёзы». Хочаце — верце, а хочаце — не, ды сёння зноў прылятала да мяне сарока белабока. Села на яблыню і пачала стракатаць. Падышла я ціхенька бліжэй і падслухала вось гэту цікавую гісторыю, якую яна вераб'ю расказвала. У адным хваёвым лесе побач з сінічкамі, вераб'ямі, дзятлам, варонай, шпакамі і іншымі птушкамі жыла шэрая зязюля. Ласавалася вусенямі, пералятала з дрэва на дрэва, лічыла гады. А вось сваіх дзетак гадаваць ленавалася. І прыдумала яна яйкі свае ў чужыя гнёзды падкладваць. Няхай іншыя іх гадуюць, мне ж яшчэ павандраваць хочацца, пакрасавацца, на птушак паглядзець, сябе паказаць, а дзетак паспею яшчэ завесці. І куды толькі не лятала шэрая, і з кім толькі не знаёмілася. «Дзе ты на гэты раз была? Дзе гэткія пацеркі бліскучыя прыдбала?» — пацікавілася неяк у яе варона. А, пацеркі як пацеркі. Да дзятла ў госці лятала. Пасядзелі трошкі, пачаставаў ён мяне гарбатай, о, вось пацеркі падарыў. А што, спадабаліся? Прыгожыя, адказала варона. З наступнай вандроўкі прымчала зязюля ў нейкай незвычайнай моднай камізэльцы. Ого, здзівіўся шпак, адкуль такая? Не іначай замежная. А ты як думаў? Зразумела ж, не наша. Бусел мне падараваў. З-за мора прывалок. Спецыяльна для мяне. Была я ў іхнай буслянцы, чаго я там толькі не ела, чаго я там толькі не піла. Ну і жывуць жа, скажу я вам, не тое, што іншыя. А ў наступны раз з'явілася шэрая ў чырвоных чаравічках. О, якія пекныя! Убачыўшы зязюлю, усклікнула сінічка. Вось бы мне такія, а ці ты ўзяла іх, шэрая? Дзе ўзяла, там ужо няма, буркнула шэрая ў адказ. Перапёлачка падарыла. Неяк пазнаёміліся з ёй у адной вандроўцы. Час ішоў. Зязюля ўсё падарожнічала, красавалася, лятала па ўсім лесе, ды і падкідала ў птушыныя гнёзды свае яйкі. Іншы раз такой маленькай птушачцы іх падкіне, што тая ледзь спраўляецца карміць чужое птушанё, не толькі сваіх. І вось здарылася аднойчы бяда. Захварэла шэрая зязюля. Ку-ку, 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 дзе ж вы, мае дзетачкі? Дзе ж вы, мае любыя? Пачала гукаць яна. Хто ж мяне пашкадуе, хто чарвячка прынясе, хто падасць вадзічкі, лямантавала на ўвесь лес зязюля. Але так ніхто і не адазваўся, ніхто не пашкадаваў. Горка заплакала шэрая. Упалі тыя слёзы на траву і ператварыліся ў расу. Што, не верыце? Але ж вы, мусіць, бачылі расу на траве, так? Чым мацней зязюлька плача, тым больш мокрая раніцай трава. Вось так, мае даражэнькія, хочаце — верце, а хочаце — не. Ды скажу я вам, знайшлася ўсё ж такі дачушка адна, пашкадавала родную матульку. Ну хто ж не памыляецца? Кажуць, конь на чатырох нагах і то спатыкаецца. Прыляцела гэтая зязюлька да маці, гарбатай яе напаіла, мядком накарміла, пяшчотаю наталіла. А жыла старая зязюля, зусім па-іншаму на жыццё глядзець стала. Зразумела нарэшце, што ні пры якіх абставінах не трэба родных сваіх цурацца і дзетачак сваіх самой гадаваць, а не пакідаць іншым. Вось так і закончылася гэтая гісторыя. Ну, вось такая крыху сумная гісторыя. Няхай вашы дзеткі заўсёды будуць з вамі побач, няхай вы разам гэта жыццё пражываеце. Я жадаю, каб у вашых сем'ях заўсёды была лад і згода. Сёння я развітваюся, ў наступны раз мы яшчэ пачытаем казкі Лёлі Уладзіміраўны Багдановіч са зборніка «Казка ў жыцці падказка». Дзякую за ўвагу.